Казка пра ката Чарныша і ягоных сяброў. Раздзел 6. Набыццё абсталявання. Дабраліся да патрэбнага месца вельмі хутка, імчала спыніўся прама на тэрыторыі майстэрні. Госці вострава цяпер на свае вочы бачылі гэтую самую высокую пабудову. Аднак на тэрыторыі майстэрні была не толькі 10павярховая пабудова. Вакол было шмат меншых за яе будынкаў, розных платформаў. Тут працавала немалая колькасць катоў і пеўняў. Яны выконвалі больш цяжкую фізічную працу ў параўнанні з коткамі і курамі. Але гэта не было жорсткім правілам. Тут працавалі амаль усе прадстаўнікі птушак і жывёл вострава, выконваючы розныя віды работаў, ад падачы прапаноў для новых вынаходстваў, ідэі па паляпшэнні таго, што ўжо існуе, да падтрымання неабходнага парадку і чысціні. Кожны, хто быў рады ўдзельнічаць у працэсе стварэння, удосканалення і вытворчасці тэхнікі, мог знайсці тут працу даспадобы. Як і каты-кіроўцы, усе працаўнікі на тэрыторыі былі апранутыя ў яркае рабочае адзенне. «Добрый дзень, спадару Віктару!» Падышоў адзін белы кот у чорнай камізэльцы і ўстаў і прывітаў, разумеючы, што адказны прыбыў з нейкім словам. Белы кот чакаў гэтага слова. «Снежна-белыку, гэта сябры з першых астравоў», – пачаў мядзведзь. «Вельмі прыемна», – звярнуўся снежна-белык да прыбылых. «Рады тут вітаць. Яны б хацелі развіць пякарскую справу. Я ім расказаў, што мы можам запрапанаваць, а цяпер хачу паказаць тое, чым канкрэтна мы маглі б дапамагчы. Разумею. Вядзі нас, будь ласкавы, да аддзелу сярэдніх моцнасцей», – скончыў Віктар. Белы кот па імені Снежна-белык так і зрабіў. Ён быў наперадзе, а астатнія ішлі за ім. Здавалася, што ніхто больш не заўважыў прыходу гасцей, але на самой справе гэта было зусім не так. Проста працаўнікі, па-першае, былі занятыя сваімі абавязкамі, а па-другое, хоць госці не прыходзілі штодня, аднак і рэдкасцю гэта тут таксама не было. Снежна-белык не пайшоў адразу да самай высокай пабудовы, а павёў да нейкай пабудовы над зямлёй. Там увайшлі ў тунэльны праход, які, як спачатку здавалася, вёў кудысьці глыбока пад зямлю, але не, пад зямлёй ніхто не крочыў. Кот некаторы час яшчэ за сабою налева і направа павадзіў, а потым усё часцей пачалі трапляцца лесвіцы. Урэшце сябры апынуліся на 4-м паверсе галоўнай пабудовы, хоць здавалася, што ў яе кірунку не рухаліся. «Вялікі дзякуй, Снежна-белыку, за дапамогу», – сказаў Віктар, калі ўсе зайшлі ў пакой, пры ўваходзе ў які вісеў надпіс «Аддзел сярэдніх моцнасцей». Уласна кажучы, гэта не быў ізаляваны пакой, гэта быў пакой, які вёў у іншыя розныя пакоі. Снежна-белык знік, і насустрач наведвальнікам выйшла каза з паперкай у зубах, якую яна ўважліва чытала. «Даліта!» – звярнуўся да яе Віктар. «О, добрага часу дня, спадару Віктару, як у вас справы?» «Зараз ідзем у памяшканне з узорамі энергетычнага абсталявання. Я думаю, нам спатрэбіцца дапамога. Некалькі дасведчаных працаўнікоў для тлумачэння нашым пакупнікам, як працуе тое ці іншае вынаходніцтва». «Добра, дзякуй, зараз знойдзем тых, у каго ёсць свабодная хвілінка». Тым часам наведвальнікі ўвайшлі праз яшчэ адны дзверы. Віктар нешта націснуў, і яны адчыніліся. Чарныш з сябрамі пабачыў розныя ўзоры вынаходстваў, якія блішчэлі на жалезных і драўляных падстаўках. Некаторыя вынаходствы былі падвешаныя на вяроўках, некаторыя былі прымацаваны да сценаў, некаторыя былі агароджаныя чымсьці, некаторыя былі накрытыя празрыстай плёнкай, некаторыя тканінай, а некаторыя нічым не былі накрытыя. «Прыгожа тут», – выказалі сваё здзіўленне Чарнышка, Пушыстая, ды і не толькі яны. Пачаў мядзведзь з паказу ды падрабязнага апісання кандыцыянера. Потым паказаў 2 халадзільнікі, большы і меншы. Калі Віктар збіраўся паказаць прасейвальнік мукі і расказаць пра яго, якраз увайшлі шэра-белы гусак і беленькі кот з чорна-аранжавымі плямамі на галаве і спіне. «Вітанкі выдатным працаўнікам майстэрні», – прывітаўся Віктар. «Студзенчыку, падыдзі, прашу, калі ласка». Віктар паказаў кату аркуш паперы з запісам, гусак куценька на яго зірнуў. Госці падзяліліся на 3 групы. Гусак гаварыў з птушынай аўдыторыяй, каты Мурзайла, Васіль, Чарныш, Быстровіч і Рыжык трымаліся бліжэй да Віктара, а астатнія каты і зайцы хадзілі па пакоі са студзенчыкам. Хоць часам усе збіраліся вакол аднаго прыбора, і тады хтосьці адзін пра яго расказваў. За ўсімі гэтымі цікавымі гісторыямі і размовамі пра абсталяванне, асобныя прыборы і хлебапякарскую справу ў цэлым сябры не заўважылі, як надышоў вечар. «У нас яшчэ будзе магчымасць да заўтра ўсё абдумаць, што менавіта мы хочам купіць», – нарэшце спытаў Мурзайла. «Так, канешне», – адказаў Віктар. «Зараз будзем шукаць вам месца для начлегу, а заўтра тады зноў сюды завітаем».
І так, мяркую, што нам спатрэбіцца дапамога з дастаўкай набытага абсталявання на карабель, дадаў Чарныш. Пра гэта зусім не хвалюйцеся, дапамога з дастаўкай гэта само сабой зразумела, запэўніў Мядзведзь. Калі дазволіце, вырашыў яшчэ дадаць беленькі коцік-кансультант, маю на сэрцы падзяліцца з вамі дадатковай інфармацыяй. Так атрымалася, што праз 2-3 дні у нас будуць дыскусіі, вывучэнне, як функцыянуюць такія падобныя прылады, вынаходствы і гэтак далей. Навучанне будзе доўжыцца амаль 2 тыдні. Для вас яны могуць быць цікавымі галоўным чынам таму, што хтосьці з вас будзе мець магчымасць больш дакладна зразумець, як функцыянуе гэта абсталяванне. А калі пазней так здарыцца, што нейкая прылада выйдзе з ладу, у вашай мясцовасці будзе нехта, хто ведае, як адрамантаваць яе. Не трэба будзе выклікаць кагосьці ажно адсюль ці нешта дастаўляць ажно сюды для рамонту. А хто можа пайсці на навучанне? Паспяшалася запытаць Шпаркуха. Любы з вас. Але не ўсе, на жаль, бо ў нас яшчэ ёсць тыя, хто жадаюць вучыцца. Аднак 3-5 з вас можам спакойна запрасіць. І нам, вядома, за гэта патрэбна будзе заплаціць дадаткова. Так спытаўся кот Батон. Ёсць іншы варыянт. За некалькі гадзін да вучобы, раніцай і пасля вучобы ўвечары дапамагаць працаваць на прыстані. Праца ідэальна падышла б замест платы за вучобу і абеды падчас перапынкаў між часам навучання. Так, гэта ўсё цалкам магчыма арганізаваць, пацвердзіў Віктар. Патрэбна толькі вашае жаданне, а мы падтрымаем, чым зможам. Гэта вельмі цікава. Шчыры дзякуй за гэтую інфармацыю, сказаў Чарныш. Дык вось, начаваць. Шэры, калі ласка, вазьмі мілых гасцей і ідзіце да Рыжай. Упэўнены, што яны яшчэ не пайшлі дадому. Даруйце, можа, нам лепш вярнуцца да нашых караблёў, перапыніла Моця, думаючы пра сваё ўтульнае гняздзечка на караблі. Далёкая будзе адсюль дарога, праз гэта не будзе часу адпачыць і пагаварыць пра абсталяванне, адказаў Віктар. Потым зноў звярнуўся да Шэрага. Дык вы паспяшайцеся, да Рыжай. Заўтра паснедаеце і буду чакаць вас у галоўнай пабудове. Бывайце, да заўтра, да пабачэння! Віктар яшчэ каля хвіліны чуў словы развітання і падзякі за чароўны дзень. Кот-студзенчык пахляптаў язычком свежай вадзічкі пасля доўгага гаварэння, а гусак шэра паказаў нам, дзе была Рыжая. Рыжая была рудой лісой з вялікім пухнатым хвастом, якая адказвала за ўсё размяшчэнне гасцей, амаль ва ўсёй паўднёвай частцы вострава. Моўчкі яна уважліва агледзела гасцей вачыма. Лічыла. Потым узяла са стала часопіс, разгарнула яго і перагарнула некалькі старонак. Потым яна падняла вочы і хутка вымавіла: «Магу раздзяліць вас на 2 групы». Калі гэта магчыма, дык прасілі б, прынамсі, на гэтую ноч не дзяліць, бо ў нас ёсць пытанне для абмеркавання, адказаў Чарныш. Рыжа яшчэ каля 2 хвілін гартала часопіс. Шэры, вядзі іх да блакітнавокай, яна ўжо прыйшла на начную працу. Хай вязе іх да спявучага пасялення. Там ёсць 3 вольныя хлявы, у 2 з іх могуць размясціцца. Шэры так і зрабіў. Ён павёў катоў, курэй, гусей, зайцоў і качку на вуліцу. Назад ішлі таксама праз нейкія лабірынты, выйшлі на адкрытае паветра. Яны былі далекавата ад самай высокай пабудовы, але зусім не там, дзе ўваходзілі ў тунэльны праход. Потым Шэры кудысьці знік, некаторыя нават крыху занепакоіліся, але раптам прысутныя пачулі сігнал, які ўжо быў усім знаёмы. Званочак ад дашчэшка-руха. Там хтосьці махае лапаю, заўважыла спявунка, першай пабачыўшы котку каля дашчэшка-руха. Пакуль сябры шыбавалі да коткі, яна яшчэ 2 каты прымацоўвалі прычэп да дашчэшка-руха. Прычэпам была такая ж платформа, як і сам дашчэшка-рух, але без пульта кіравання. Усім прывітання, ветліва усміхнулася котка. Мяне завуць блакітнавокай, вам да спявучага пасялення, так? Здаецца так, аж крыху разгубіўшы Чарныш. Так, цвёрда сказала Чарнышка. Лісіца сказала фразу да спявучага пасялення. Блакітнавокая адказала: зразумела, я проста ўдакладніла. Залазьце, калі ласка, хто да мяне, а хто на прычэп. Яшчэ заедзем па дарозе ў краму, бо ў тых хлявах можа нічога не быць з ежы. Спынілася каля крамы, а потым паехалі да хлявоў. Рэйкі не вялі прама пад хлявы, таму давялося яшчэ трохі прайсціся. Вось гэтыя хлявы, зараз іх для вас падчыню. Можаце пераначаваць тут 2 ночы, а потым паглядзім, як пойдуць справы. Яшчэ адно. Заўтра я прыеду забраць вас, альбо ўжо Васіліска, калі ў мяне не хопіць часу. Усяго добрага, было прыемна мець гутарку з усімі вамі, поспехаў вам з пякарскай справай. Пралапатала блакітнавокая, адчыніла дзверы, памахала лапкаю і хуценька пабегла да свайго дашчэшка-руха. Як толькі котка знікла з далягляду, куры пападалі на лапы. Каты разлягліся на зямлі, зайцы пачалі рабіць кулькі. Шаноўныя, разумею, што вы стаміліся, пачаў гусак жоўтык.
Але давайте хутка павячэраем ды падзелімся ўражаннямі галоўным чынам ад размовы з Віктарам, Шэрым і студэнчыкам. Скончыў кот Быстровіч. Тэхніка амаль усім спадабалася. Пытанне было ў тым, што на ўсё запрапанаванае не хапала грошай. Урэшце рэшт, пасля абмеркавання вырашылі, што прыдбаюць усё, акрамя другой печы. Калі абсталяванне якаснае, калі пякарская справа пойдзе добра, тады будзе магчымасць купіць і другую печ і іншыя неабходныя рэчы. А што вы думаеце пра навучанне? Спытаў Мурзайла. Хто хацеў бы? Каму цікава? Я лічу, што мне, як кату, які прыдумаў усю гэтую справу, проста неабходна прайсці навучанне. Я хачу, гучна кокнула Шпаркуха. Гэта такая надзвычайная цудоўная магчымасць у жыцці. Мне цікава. Дарагая сяброўка, ты і так ужо ўсё ведаеш, падміргнула ёй Рыжуха. Не ўсё. Напрыклад, я не ведаю дакладна, як працуюць гэтыя печы. Кандыцыянер. Ну добра, Шпаркуха, ты з намі. Я таксама хачу, прагаварыў кот Чарныш. Ура! Узрадавалася Шпаркуха. Падчас гутаркі вырашылі, што вучыцца паедуць Чарныш, Шпаркуха, Мурзайла, а таксама, калі будзе магчымасць, качка Юлія і кот Васіль. А яшчэ, для того, каб мець магчымасць засяродзіцца выключна на вучобе, вырашылі, што замест тых, хто будзе вучыцца, нехта застанецца працаваць на прыстані. Усе застацца гэтаксама не маглі, таму што на трэцім востраве было шмат падрыхтоўчай працы. Варта было дапамагаць, ды і квоце з хітруняй таксама, безумоўна, ўжо была патрэба дапамога за гародам. Таму схіляліся да думкі, што карабель Чарныша застанецца тут, а тыя, хто не будуць вучыцца і працаваць на прыстані, вернуцца на трэці востраў на птушыным і каціным караблі разам з абсталяваннем. Тады ж першаастраўлян адразу завязуць на першы востраў. Чарнышу, як наконт таго, каб наведаць 31-шы востраў, спытала Рабуха. Прадавачка на 4-м востраве казала, што фіялетавы гранат адтуль. Рабушка, будзеш дамаўляцца з тымі, з кім будзеш плыць. Але думаю, што праз недахоп часу тое, што ты ўсё ж даплывеш туды, малаверагодна. Пазней Чарныш паабяцаў ёй разгледзець варыянт наведвання 31-га вострава пасля таго, як сам адчаліць з 33-га. Пасля бурнай размовы ўсе неяк амаль імгненна змоўклі. Праз стомленасць не было сіл ісці да другога хлява, таму ўсе больш-менш зручна размясціліся і пазасыпалі. Здалося, што ледзь не праз імгненне, як віруха ўскочыла ў хлеў блакітнавокая. «Шаноўны я!» Гучна звярнулася яна да ўсіх. «У вас 10 хвілін. Калі вы не паспееце, мне давядзецца ехаць самой, а Васіліска тады прыедзе да вас толькі праз 2 гадзіны». Хоць і здавалася, што з вечара прайшло толькі імгненне, насамрэч ужо была раніца, і прамені сонца пранікалі скрозь шчыліны. «Добра, зразумелі», — коротка адказаў Чарныш, з усіх сіл стрымліваючы пазяханне. Блакітнавокая выйшла, тады Чарныш некалькі секунд падумаў і звярнуўся да тых, хто ўжо прачнуўся. «Паслухайце, не трэба нам усім ехаць. Паедуць тыя, хто будуць вучыцца. Ім не зашкодзіць яшчэ раз пабачыць абсталяванне, а яшчэ Рыжык, Быстровіч, Чарнышка. Дамовіліся?» Чарныш і тыя, хто паехаў з ім, адвезлі грошы Віктару, потым яшчэ раз прыбылі ў майстэрню, выбралі пякарскае абсталяванне. Віктар арганізаваў яго дастаўку да птушынага і кацінага караблёў. Студэнчык запісаў на навучанне Чарныша, Мурзайлу, Васіля, Юлію, Шпаркуху. Чарныш дамовіўся са студэнчыкам пра магчымасць працаваць на прыстані для тых з каманды, хто захоча працаваць замест тых, хто будзе вучыцца. Увечары ўся каманда нарэшце сустрэлася на беразе каля караблёў. У тым ліку Кагут, Кукарыкайла, Лугавы і Батон. Дзяліліся ўражаннямі ад вострава і зносінаў з мясцовымі астраўлянамі, абмяркоўвалі набытае абсталяванне, якое ўжо было на 2 караблях. На наступны дзень сябры проста шпацыравалі па востраве, адпачывалі, елі, весяліліся, размаўлялі адно з адным, бачылі Салапету, Юліяну, віталіся з імі. Пасля абмену меркаваннямі на працягу некаторага часу пастанавілі, што на 33-м востраве для працы на прыстані на час навучання Васіля, Юліі, Мурзайлы, Шпаркухі і Чарныша застануцца каты Рыжык, Сцяпан, Руды, Бублік, а таксама яшчэ куры Чарнышка, Рыжуха і Моця. Куры вырашылі застацца для таго, каб галоўным чынам гатаваць на караблі. Рабуха таксама хацела затрымацца, каб потым нагадаць Чарнышу наведаць 31-шы востраў і пашукаць там фіялетавы гранат. Але ўсё ж вырашыла, што лепш вернецца дадому дапамагаць квоце і хітруні на агародзе. Яшчэ праз дзень каційныя і птушыны караблі адплылі, ледзь толькі развіднела пасля ночы. Чарныш і тыя, хто застаўся з ім, махалі сваім, зычачы шчаслівай дарогі.